Беларускі рок-н-рол жыў пра каханне міліцыянта ды прастытуткі. Яна гандлявала целам на 100 метроўцы каля ума. Сярод спажыўцоў яе слава грымцела, але сабраў Я вам обещал, что рок без лажи не бывает. Вот это было сейчас, запишите. Sorry. Я наливала телом 100 метроўцы каля ума. Сярод спажыўцоў я іх слава грымцела, але ад іншых затайвала умела, што сяброў сваякоў ніхто б не падумаў. Шкі! Быў я і хлопчык знаёмы, яны сябравалі яшчэ са школ. Ён міліцыянтам рабіў рупліва плённа, і вось часам на цэнтральным раёне прызначан быў хлапец участковым. Каханку раптам у абліччы достаннай шмары. Мусіў дзяўчыну кінуць за краты, дзе бамжэй з алкашнёй сядзела багата. Па выніках міліцыянскай аблавы ён усё дараваў ёй шчыра, казаў, чорт цябе папутаў, упэўнена знёс сэрца пакуты, і каб быць з каханай дзяўчынай, ён кінуў ментаўку і стаў ей прастытутам. Але ж каханне было ўсё роўна шчаслівае.